19 студзеня супрацоўнікі МНС Беларусі адзначаць сваё прафесійнае свята. У дзень выратавальніка ў Гомелі па традыцыі арганізуюць святочнае мерапрыемства. Гасцей свята чакае дэманстрацыя аварыйна-выратавальнай тэхнікі, паказальныя выступленні, гульні, катання на санях і на снегаходзе. Гамельчаны гасцей горада запрашаюць у наступную суботу на пляцоўку каля возера ў 18-м мікрараёне. Тым часам вынікае аператыўна-службовай дзейнасці і прафілактычнай работы выратавальнікаў сёння будуць абмяркоўваць у праграме «Дыалог». Гостем студыі стане першы намеснік начальніка абласнога ўправлення МНС Александр Мяркулаў. Глядзіце праграму ў прамым эфіры на тэлеканале «Беларусь-4» у 19:20. Свае пытанні вы можаце задаць па нумары тэлефона 34 2043 ці адправіць на вайбер 340 043 3.